Паразмаўляем сёння пра дзяды. Дзяды, так, гэта не брат, бо гэта цэлы такі комплекс традыцый, уяўленняў, вераванняў, ну і абрадаў у тым ліку. Адна з галоўных традыцый у беларускай культуры. Бо як мінімум дзве суперважныя функцыі яна выконвае як у дачыненні да кожнага чалавека, так і дачыненні да любой групы, у якую гэты чалавек уваходзіць, там сям'я і гэтак далей, аж да народа. Ну, па-першае, гэта свята, якое мае традыцыю старажытнейшую за хрысціянства. Але, з іншага боку, яно абсалютна ўпісваецца ў хрысціянства, ўпісваецца ў хрысціянскую карціну свету. Як у хрысціянскім светаўспрыманні няма памерлых, таму што ў Бога ўсе жывыя. Усе жывыя ў рамках адзінай царквы, і такой жа логіцы адпавядала і архаічная карціна свету. Як было ўяўленне пра падзел свету на гэты свет і на той, так і было ўяўленне пра тое, што яны адзіныя, адзінства. Памерлыя пераходзяць у іншы свет і становяцца продкамі, дзядамі, не губляючы сувязі з жывымі, дапамагаючы ім з таго свету, спрыяючы, пасылаюць ураджай, пасылаюць шырэй ввогуле долю. Ну, толькі пры ўмове, што нашчадкі вядуць правільнае жыццё і памятаюць, шануюць продкаў і ўвогуле такое старога жыцця не рушаць. А другая важная функцыя дзядоў – гэта функцыя сацыяльнай памяці. І тут кожнаму асобнаму чалавеку, сельскай грамадзе, народу суперважна усведамляць свае карані, адчуваць датычнасць да пэўнай групы, да пэўнага калектыва, якая існуе спрадвеку, якая даволі старажытная. Усведамляць, што мы не проста так з неба упалі учора сюды, а належым да пэўных продкаў, з'яўляемся іх нашчадкамі, нашчадкамі іх культуры, нашчадкамі іх здабыткаў. І вось гэты момант, гэта такі момант зазямлення, гэта вельмі важна і для свайго такого станоўчага самаўспрыяцця, і для такой базавай падставовай адчування бяспекі, датычнасці да пэўнай групы, і група, якая не проста так, а яна пабудаваная на даўніх традыцыях. І таму нездарма любая нацыянальная міфалогія імкнецца ўпісаць свой народ як мага у больш аддаленыя гістарычныя часы, прыпісаць паходжанне ад герояў аж з міфалагічных герояў. І вось дзяды якраз пра гэта таксама. У сучаснай побытавай свядомасці дзяды паняцце замацаванае перш за ўсё за восеньскімі дзядамі. Вось увосень, у лістападзе адзначаюць дзяды, хаця насамрэч у традыцыйным беларускім календары яны адзначаліся як найменей 4 разы на год. Па сезонах. Узімку адзначаліся масленічныя дзяды, увесну адзначаліся велікодныя дзяды, на пачатку лета азначаліся траецкія дзяды, ну і восеньскія. Прычым нейкай такой уніфікаванай традыцыі аднаго пэўнага дня азначэння не было. У кожнай лакальнай традыцыі маглі азначацца ў розныя дні. Напрыклад, у памежных рэгіёнах з Расіі у Веткаўскім раёне дзяды адзначаліся толькі раз на год, называліся яны радзіцелі. А у іншай традыцыі, наадварот, у Лепельскім раёне, напрыклад, зафіксавана такая традыцыя, калі дзяды адзначаліся ледзьве не кожнае свята. То бок перад кожным святам спачатку памінаюць дзядоў, а потым ужо запальваюць свечку, памінаюць дзядоў, а потым ужо адзначаюць тое, што адзначаюць. Увосень адзначаліся часцей за ўсё так называемыя змітроўскія дзяды. Яны адзначаліся напярэдадні святого Дзмітрыя Салунскага, якое адзначаецца 26 кастрычніка, то гэта было 3 дні таму, у суботу напярэдадні свята. Гэта ў праваслаўных. Яшчэ адна традыцыя, якая уніфікавала гэту праваслаўную традыцыю, заключаецца ў тым, што праваслаўная царква праводзіць упакойныя задушныя службы праз
3 тыдні пасля пакрову, пасля 14 кастрычніка. І у суботу таксама. І у кожны год гэта розны дзень, і ў гэтым годзе прыпадае гэты дзень на 7 лістапада. 7 лістапада будуць праводзіцца заупакойныя памінальныя службы, і гэты момант таксама паспрыял таму, што адбываецца уніфікацыя свята, і азначае маса насельніцтва азначае менавіта ў гэты дзень. А што датычыць каталіцкага насельніцтва, то тут таксама менавіта царквой, касцёлам уніфікаваная дата, калі 1 лістапада азначаецца дзень усіх святых, і ў гэты дзень вернікі наведаюць свае могілкі і прыбіраюць, там ставяць свечкі, і на наступны дзень, дзень задушны, ідуць у касцёл і памінаюць у касцёле сваіх продкаў. Вось у гэтым гадавым коле, нягледзячы на тое, што кожнае вялікае свята яно суправаджалася азначэннем дзядоў, менавіта восеньскія дзяды лічыліся галоўнымі. Яны называліся вялікімі дзяды. Чаму? Сэнс у тым, што згодна з вераваннямі у гэты дзень душы, продкі, радзіцелі наведваюць сваіх нашчадкаў, прыходзяць да іх на памінальную вячэру, глядзяць, як яны ушаноўваюць памяць пра дзядоў, як яны дбаюць аб гаспадарцы. А нашчадкі імкнуюцца як мага лепей прадэманстраваць сваю дбайнасць, сваю годнасць і абрадавай трапезай дзякуюць дзядам за добры ўраджай напрыканцы года. І вось гэта падзяка за тое, што было дадзена дзядамі на працягу цэлага года, і вызначае гэтую самую цэнтральнае месца менавіта восеньскіх дзядоў у календарным коле. Дзяды адзначаюць звычайна ў суботу, хаця таксама ёсць варыянты. Не заўсёды дзяды адзначаліся толькі адзін дзень. Маглі памінаць асобна мужчын і асобна жанчын. І тады дзень, калі паміналі дзядоў, мужчын называліся дзяды, а дзень, калі паміналі жанчын, называўся бабы. І вось азначалі, напрыклад, у пятніцу ладзілі постную вячэру, спраўлялі бабы, а у суботу ладзілі скаромную вячэру і азначалі дзяды. Ці наадварот, маглі ў пятніцу дзяды азначаць, а ў суботу бабы. У цэнтральным Палесе яшчэ складаней. Тут дзяды азначаліся 3 дні. У чацвер адзначалі асобна дзяды дзецкія, тых дзецях, якія памерлі. У гэты дзень пеклі абавязкова блінцы з сметанай, адзначалі, і потым ужо у пятніцу жаночыя дзяды, у суботу мужчынскія дзяды. Але так паміналі толькі так званых чыстых дзядоў, то бок дзядоў, якія памерлі сваёй смерцю. А тых, хто памёр не сваёй смерцю, паміналі толькі раз на год перад Тройцай. Яны не паміналіся у восень. Паколькі гэта вялікія галоўныя цэнтральныя дзяды, ад дзядоў як асноўных уладальнікаў усяго таго, што ёсць на зямлі, залежыць ураджай, залежыць то, як будзе там скаціна пладзіцца, залежыць то, якое будзе здароўе, і гэтак далей, гэтак далей. І вось гэта цэнтральнае свята, якое дзячыла за тое, што адбывалася, але і забяспечвала тое, што будзе ў наступным годзе, таму рыхтавацца да дзядоў пачыналі загадзя. Старанна прыбіралі хату, выносілі розныя гаспадарчыя прылады, каб не замінаць у хаце душам, казалі. Наводзілі парадак і ў хаце, і па надворку, і там, дзе ў тых рэгіёнах Беларусі, дзе распаўсюджаныя лазні, уся сям'я абавязкова ў лазні мылася. Прычым трэба было памыцца хутенька, каб асвабадзіць месца для мыцця нябожчыкаў. І для дзядоў лічылася, што дзяды таксама прыходзяць перад вячэрай у лазню, і для дзядоў у іх пакідалі вядро вады і новы венік, не той, якім уже карысталіся, абавязкова новы. Таксама прыбіралі на могілках,
зметалі там апаўшае лісце, прыбіралі сухія кветкі, фарбавалі помнікі. Прычым традыцыя прадугледжвала не толькі прыборку на тых могілках сваіх дзядоў, але і абавязкова трэба было прыбраць тыя магілы, якія няма каму было даглядаць. Звычайна, калі там непадалёк ад сваіх магілаў былі магілы закінутыя, у якіх не засталося ўжо жывых нашчадкаў, абавязкова гэта было такое справа сумлення людзей, якія наведвалі магілы побач, прыбраць іх, даглядзець, і каб ні адна магіла не павінна была застацца закінутай. У дзень дзядоў зранку ідуць у царкву на памінальную службу і нясуць для свячэння розныя стравы. Што неслі? Куццю, мёд, цукеркі і памінаюць продкаў, удзельнічаюць у заупакойнай службе. І вось гэтымі асвечанымі стравамі частуюць знаёмых, якія таксама наведвалі царкву, для таго, каб яны таксама памянулі іх продкаў. Ну і дамінанта свята, самы галоўны сэнс, гэта тое, дзеля чаго прыходзяць дзяды наведаць сваіх нашчадкаў, гэта трапеза, гэта памінальная трапеза. І таму вось гэта кармленне дзядоў, яно максімальна рытуальна абстаўленае, і да яго рыхтаваліся загадзя, і спецыяльна абавязковы набор быў рытуальных страў у гэты дзень. Па-першае, абавязкова пяклі бліны. Бліны як адна з самых распаўсюджаных памінальных страваў. І першы блін, калі гаспадыня пякла, яго трэба было яшчэ гарачым разарваць на кавалкі і палажыць на вокны, пакласці на вокны для дзядоў, прычым абавязкова яшчэ гарачым, каб яшчэ пар ішоў, таму што дзяды харчуюцца непасрэдна гэтым парам. Як варыянт, у Дзесінскім раёне выпекалі спецыяльны дзядоўскі хлеб, і выпекалася столькі буханак, колькі налічвалі ў сям'і дзядоў, то бок па хлебу кожнаму продку. А раніцай ехалі ў царкву і гэты хлеб раздавалі жабракам. Роля жабракоў у традыцыйнай беларускай культуры ўвогуле такая складаная, і яны ўспрымаюцца як пасярэднікі паміж гэтым светам і тым. То бок штосьці перадаць на той свет можна аддаць, ахвяраваць жабракам. Гэта такі самы просты, самы надзейны шлях. Страў на памінальным стале, як і на пахавальным стале, павінна быць абавязкова няцотная колькасць, то бок там 5, 9, 11, 15, як ужо залежала, наколькі сям'я можа сабе дазволіць. І склад вар'іраваўся ў залежнасці ад мясцовасці. Але ёсць такі абавязковы тыпавы набор, то бок гэта абавязкова куцця, кіслая страва і салодкая страва. У якасці куцця ввогуле это каша з тоўчаных у ступе зерняў, якая розная магла быць. Часцей за ўсё магла быць там перловая, а магла быць рысавая з макам, перловая там з мёдам, з разынкамі і так далей. Ну, то бок куцця, якая была прынятая менавіта ў гэтай мясцовасці. У якасці кіслай стравы падавалі боршч, ці капусту з грыбамі, ці капусту з мясам, ці квас, ну не ў сэнсе такі квас, як напой, а квас як заквашаны суп. А ў якасці салодкай стравы часцей за ўсё фіксуецца канун. Канун – гэта таксама менавіта пахавальная памінальная страва, як яе рабілі, выпекалі такі тоўсты постны блін, які называўся проснак, і яго ламалі на кавалкі і кідалі ў ваду, разведзеную з мёдам ці з цукрам. У больш позняй часы замест гэтага проснака, замест бліна выкарыстоўвалі баранкі. Ну, вось гэта канун. Канун абавязкова гатавалі ці кісель, бліны, клёцкі, макуху і гэтак далей. На Віцебшчыне на дзяды варылі клёцкі з мясам, якія называліся клёцкі з душамі. На задушны дзень, на дзень, які
калі чакалі, што душы прыходзяць у госці, гатавалі клёскі з душамі. І калі ў сем'ях часта паміралі дзеці, то там абавязкова пеклі аладкі на дзяды. Усё гатаваўся як мага больш багаты стол, і калі ўсё было прыгатавана ўжо да памінальнай трапезы, пачынаўся абрад запрашэння дзядоў да вячэры. Як гэта адбывалася? Гаспадар запальваў грамнічную свечку, а грамнічная свечка таксама такі важны момант, важны прадмет у беларускай культуры. Гэта самы галоўны абярэг. Грамнічную свечку асвячалі ў царкве 15 лютага на свята, якое называецца грамніцай. І вось яна абавязкова запальваецца ў самыя розныя важныя моманты жыцця. Прыемныя, непрыемныя, любыя. Все суперважнае адбываецца з грамнічнай свечкай. Запальвалася грамнічная свечка, і гаспадар, самы старэйшы член сям'і, запрашаў дзядоў на вячэру. Казалі: святыя дзяды, завём вас, хадзіце да нас, ляціце да нас. І тыя, каму некаму ісці, і тыя, хто ў гэтых мясцінах жыў, хлеба, солі я даў да свайго стала, да свайго прыпечка, ідзіце да нас, ляціце да нас. І абавязкова вось гэтыя формулы, яны розныя былі. Напрыклад, там казалі, дзяды, заходзьце на вячэру, усе заходзьце, хто не можа ісці, на руках несіце, каму некаму ісці, да нас прыходзьце, ці просім і старых, і малых, усіх, хто на гэтай зямлі жыў. Яшчэ як варыянт, клікалі паімённа кожнага продка, які ёсць у гэтай сям'і, клікалі паімённа. І ў гэтай формулы яшчэ заўсёды ўстаўляецца такая просьба на далейшае. Да свайго стала, да свайго прыпечка хлеба, солі засылайце, каб было чым душу поўніць год ад году, век да веку. Гэта з аднаго боку падзяка, але з другого боку гэта такі і просьбы, малітвы на наступны перыяд аб абароне дзядоў. Маглі выходзіць у сенцы, клікаць дзяды. Як варыянт, выходзілі на вуліцу, ці проста паварочваліся все да вокнаў. У некаторых мясцінах падчас запрашэння дзядоў адчыняліся ўсе вокны, адчыняліся ўсе дзверы, адсоўвалася засланка ў печы, ці гаспадар мог абыходзіць з гэтай грамнічнай свечкай вакол дома. А на пеньшчыне, вярнуўшыся з могілак, уся сям'я станавілася воддаль ад стала, накрытага ўжо падрыхтаванага, і чакалі, пакуль спачатку ў трапезе паўдзельнічаюць дзяды, а пасля таго гаспадар садзіўся за стол і запрашаў астатніх. На дзяды абавязкова збіралася ўся сям'я. Калі хто быў у ад'ездзе, імкнуўся абавязкова на дзяды трапіць дадому, а з іншага боку нікога чужога не запрашалі. І тут зноў выключэнне робіцца для жабракоў. Вось жабракі былі суперпажаданымі гасцямі, бо жабракі, як такое увасабленне такого памежнага становішча паміж гэтым светам і тым, вось яны ўспрымаліся як увасабленне дзядоў, яны былі, іх добра прымалі, іх там частавалі, і калі жабракі хадзілі па вёсцы, а нейкую хату міналі, то гэта, наадварот, разглядалася як недобрая прыкмета, і адпраўлялі спецыяльна людзей за жабраком, вярталі яго, каб ён таксама паўдзельнічаў у сямейнай трапезе. Стол у беларусаў абавязкова стол прывязаны да покуці, да чырвонага кута, дзе там зыходзяцца лаўкі, дзе вісяць абразы ў вуглу. І атрымліваецца, што стол стаіць пад бэлькай, і на бэльцы была традыцыя запісваць імя кожнага памерлага члена сям'і. І вось, калі садзіліся за стол, пачынаў вячэру самы старэйшы, запальваў свечку і пачынаў такую малітву, успамін пра ўсіх памерлых у гэтай хаце. І гэта вельмі важны момант у сэнсе такой міжпакаленнай камунікацыі. Калі дзеці кожны год абавязкова пагружаліся у гэтую атмасферу успаміну і шанавання ўсіх сваіх продкаў.
І калі свечку запальвалі, глядзелі па міргаценні, вельмі уважліва сачылі, лічылі, імкнуліся падлічыць, колькі душ прыйшло ў гэтую хату. Дзядоў абавязкова кармілі. Якім чынам? Першая лыжка кожнай стравы, першыя кроплі напою быў толькі для дзядоў. Стравы по-рознаму маглі адкладваць у спецыяльную міску для дзядоў, потым яе ставілі на падваконне. Зноў жа са словамі «Нехай яны са святымі пажываюць», а за наша добро нам хлеба солі засылаюць. Яшчэ варыянт. Кожны раз, з'еўшы лыжку ежы, трэба было лыжку пакласці на стол на той час, які неабходна, каб... А цяпер дзяды скарысталіся гэтай лыжкі. Прычым выемкаю ўверх клалі для таго, каб нябожчыкі не павярнуліся ў магілах тварамі ўніз. Як варыянт раскладвалі стравы па вокнах. На стол абавязкова ставілі шклянку вады, хлеб і столькі лыжак, колькі было ў хаце дзядоў. Прычым у заходняй Беларусі было вераванне пра тое, што непасрэдна ў хату могуць зайсці толькі тыя нябожчыкі, якія ў ёй памёрлі. То бок запрашаюць усіх, але зайсці ў хату, прычым праведныя душы ўваходзяць у хату, аглядаюць гаспадарку, аглядаюць жывёлу, удзельнічаюць у вечэры, а грэшныя душы, якіх з пекла вызвалялі на дзяды, можна было выйсці на дзяды ўсё ж такі, маглі паглядзець толькі праз вакно, але на вокны таксама раскладвалі для дзядоў пачастунак. З іншага, было не прынята спраўляць дзяды ў тых хатах новых, дзе ніхто не паміраў. Пакуль ніхто не памёр, пакуль няма сваіх дзядоў у гэтай хаце, там дзяды не спраўляліся, а адпраўляліся людзі да сваіх сваякоў, там бацькоўскія хаты, там, дзе былі дзяды. І у розных традыцыях на розныя святы працягласць застолля розная. Іншы раз, напрыклад, там на вадохрышча застолля імкнуцца як мага хутчэй справіць і развесціся для таго, каб хуценька спраўляцца далей са справамі іншымі. А на дзяды сядзяць доўга, прычым гэта такая стрыманая атмасфера, урачыстая, без гучнай весялосці, нельга там шумець і неяк весяліцца, але гэта ўсё адбывалася ў такіх ціхіх размовах, у ўспамінах пра продкаў, і прычым успаміналі, пачынаючы з самага старэйшага ці самага найбольш вядомага. І з такім замілаваннем расказвалі, успамінаючы рысы характару, успамінаючы іх там аблічча, нейкія звычкі своеасаблівыя, словы, якія яны казалі, нейкія выпадкі, якія з імі адбываліся, іх там здольнасці незвычайныя, іх наказы, іх там, што яны казалі там перад смерцю, напрыклад, і гэтак далей, і так далей. І вось гэта такі важны момант, які у адрозненні ад нейкіх там іншых абрадавых акалічнасцяў вельмі важны і ў сучаснай культуры. То бок вось у нас фактычна такая традыцыя фармалізавана і заканчваецца абавязковымі заданнямі пра складанне свайго радаводу, што таксама добра насамрэч. Але вось гэтыя сямейныя традыцыі абавязковых застолляў з успамінамі пра ўсіх продкаў, гэта было важна для дзейснага механізма міжпакаленнай трансляцыі гістарычнай памяці. Ну і паколькі лічылася, што ў гэты момант душы прысутнічаюць падчас трапезы, прыслухоўваліся да ўсяго, што адбываецца ў хаце. То бок нейкія незвычайныя гукі, стукі, скрыпы, калі залетае там муха нейкая ці штосьці такое, гэта сведчыла пра тое, што душы тут, яны прыйшлі. І лічылася, што можна нават і пабачыць іх. Але там пры умове выканання пэўных пунктаў. Па-першае, той, хто адважыцца на такое, павінен быў трымаць пост цэлы дзень, павінен быў маўчаць цэлы дзень, а падчас самой вечеры, як варыянты, можна было залезть на печку і з печы паглядзець на стол,
ці іншы лакальны варыянт паглядзець у замочную шчыліну з вуліцы у хату. І можна было тады пабачыць дзядоў, якія сядзяць побач з жывымі і ўдзельнічаюць у трапезе. Але часцей за ўсё лічылася, што душы могуць пабачыць толькі ці цалкам бязгрэшныя людзі, ці тыя, хто наступны памрэ, тыя, хто наканавана хутка памерці. І пасля заканчэння трапезы усе уставалі адначасова, бо паўсюду на Беларусі існавала павер'е пра тое, што хто першы ўстане, той першы і памрэ. І гэта традыцыя, якая датычыцца і памінак. Калі памінальны стол, абавязкова першы з памінальнага стола уставаў самы старэйшы. Бо казалі, што маладым нельга першым уставаць, бо маладыя паміраць тады будуць. Пасля заканчэння трапезы ні за што не прыбіралі рэшткі ежы са стола. Усё гэта пакідалася на ноч для таго, каб продкі маглі прыйсці і пачаставацца. Акрамя гэтага, акрамя ежы на стале для продкаў пакідалі ваду, мыла і ручнік для таго, каб яны маглі памыць рукі. Частку маглі накрыць абрусам ці накрывалі кажухом, як варыянт. Частку страваў, якія прызначаліся продкам, давалі дзецям, каб яны не палохаліся на навальніцы. А ў тых сем'ях, дзе былі тапельцы, памінальныя стравы пасля памінання кідалі ў рэчку ці ў возера, і ўсё астатняе пакідалі да раніцы. А раніцай ўжо прыбіралі, што самі даядалі, што хатняй жывёле аддавалі, любой, авечкам, курам, катам, сабакам, каму заўгодна, толькі не свінням. Бо свіня лічылася жывёла нечыстая, ёй дзядоўскія стравы не аддавалі. У Дзесьцінскім раёне запрашалі на раніцу бедных суседзяў, зноў жа пра жабракоў гісторыя, запрашалі бедных суседзяў і ім аддавалі рэшткі стравы. Ну і як мага больш шчодра аддурвалі жабракоў, якія хадзілі ў гэты час па вёсках, заходзілі ў хату. І вось як на пачатку вечеры трэба было рытуальна запрасіць дзядоў, так у канцы дзядоў праважалі. Як гэта адбывалася? Гаспадар браў вялікі кубак з вадой, накрываў яго ручніком і адчыняў дзверы і развітаўся з душамі продкаў. Розныя у пэўнай лакальнай мясцовасці прынятыя вербальныя формулы ў гэты час прагаворваюцца. Накшталт такіх святыя радзіцелі, паелі куці, ідзіце дадому. І пасля гэтых слоў з кубка выліваў ваду на двор у бок вясковых могілак. У іншых месцах пасля праводзінаў, пасля выправоджвання душаў нябожчыкаў з хаты, бралі, напрыклад, рэшткі куці і куцю кідалі ў двары у бок могілак. Ці палівалі вадой. Вось такое выправажванне, праважанне дзядоў праз ваду таксама вельмі распаўсюджана. Ну і, канешне ж, гэта мае напрамую сувязь з традыцыяй абмывання пры кожным абрадзе перахода. Нараджаецца дзіцёнак, яго абмываюць, нябожчыка пасля смерці перад пахаваннем абмываюць. І вось тут бацькоў таксама выправоджваюць праз ваду. Лілі ваду ці у бок дзвярэй, ці ў вугал хаты, ці пырскалі вакол стала, ці вылівалі праз парог у бок могілак. І казалі святыя дзяды, ідзіце на сваё месца, спачывайце і нам спрыяйце. Ці казалі яшчэ, што не даелі, не дапілі, то ідзіце на папоў двор. Святкаванне дзядоў лічылася абсалютна абавязковым. Да тых, хто не святкуе, ці робіць штосьці неправільна, лічылася, нябожчыкі будуць прыходзіць і будуць паказваць сваё незадавальненне, будуць у сне наракаць, што яны не зрабілі вечеру, не накармілі іх. І вось на гэты конт у этнаграфічнай літаратуры запісана вельмі шмат успамінаў інфармантаў пра тое, як, напрыклад, жанчына распавядае, што яна пераехала ў іншы раён, і я неяк не спраўляла дзяды. І ёй тут сніцца маці, што яна прыйшла і з сабой шмат каго прывяла з Нараўлянскага раёну, дзе яны жылі раней,
а ты нас не накормила, и что мне рабіць, мы так далёка ішлі, галодныя засталіся. І вось сны найчасцей упамінаюцца вось у гэтых расказах пра дзяды, як яны выказваюць ці свае пажаданні, ці сваю незадаволенасць тым, што зрабілі і як рабілі. Ці, напрыклад, вось гэты сюжэт, што неабходна было пакінуць у лазні для дзядоў там ваду і венік, каб яны маглі таксама памыцца. Вось запісаны расказ пра тое, што сніцца жанчыне не было холоднай вады, і яна кажа, што я паставіла там у вядры гарачую, ну і палічыла і хопіць на дзяды. І сніцца ёй маці, што яна прыйшла ў паліце, пад палітом нічога няма. І яна пытае: мама, дзе вы былі? Яна кажа: у бане. А чаго ж вы не абмыліся? Гарачая вада, не магу, горача. Ну, то бок вось гэты такі сюжэт, калі дзяды прыходзяць і расказваюць пра сваю волю ў снах, ён вельмі папулярны. Фактычна на кожны сюжэт можна знайсці даволі шмат успамінаў, якія сведчаць пра тое, якім чынам гэтай камунікацыя паміж тым і гэтым светам адбываецца ў традыцыйнай культуры. Таксама дзяды маглі выражаць сваё незадаволенне нейкімі такімі страннымі гукамі, там грукаціць нешта ў акно, нікога няма, ці хтосьці ходзіць па гарышчы, ці хтосьці ходзіць па хаце ноччу, ці могуць ввогуле насылаць там хваробы, нялад у сям'і, страты ў гаспадарцы і так далей. То бок лічылася, што тыя, хто не азначаюць дзяды, абавязкова будуць пакараныя, таму што дзяды застануцца недазадаволенымі. І на працягу, ўсё гэта традыцыйная культура, увесь этот комплекс святкаванняў, ён датычны менавіта традыцыйнай культуры, а традыцыйная культура — гэта такі умоўны тэрмін, і з аднаго боку традыцыйны этнаграфічны перыяд, гэта з другой паловы 19 стагоддзя лічыцца, другая палова 19 стагоддзя, пачатак 20-го, бо менавіта сярэдзіне 19 стагоддзя беларусы пачынаюць вывучацца этнаграфічна. Ну, і не толькі беларусы, і аўстралійцы, дарэчы, таксама. З'яўляецца навука этналогія, навука этнаграфія, калі з'яўляецца канон навуковы, метады навуковыя, і з'яўляецца нейкія там больш-менш адэкватныя навуковыя даследаванні. У Беларусі другая палова 19 стагоддзя — гэта ўжо такая адносная традыцыйная культура. Ўжо шмат што мадэрнага з'яўляецца ў грамадстве, і сельская грамада ўжо, канешне, такая значна мадэрнізаваная. І таму, так ці інакш, мы маем нават самыя першыя запісы па традыцыйнай культуры ўжо ў такім трансфармаваным выглядзе. Але традыцыя вельмі ўстойлівая. Яна, канешне, як і любая гістарычная з'ява, яна мяняецца. Мяняюцца умовы, штосьці забываецца, штосьці з'яўляецца новае, але адбываецца гэта вельмі павольна. І вось у такіх традыцыях, менавіта традыцыя памінальная, яна адна з самых найбольш трывалых, пахавальная, памінальная традыцыя. І асабліва на працягу 20-го стагоддзя вельмі відавочна, як дзяржава імкнулася паўплываць вось на гэтую традыцыю памінання. На працягу 20-го стагоддзя традыцыя памінаць увосень мела значна большае распаўсюджванне, чым памінальны веснавы дзень радуніца. А радуніца фармальна не з'яўляецца дзядамі, бо дзяды — гэта трапеза ў хаце, і дзяды прыходзяць у госці дамоў да сваіх нашчадкаў. А радуніца азначаецца на могілках. То бок гэта памінанне, але памінанне на могілках. І вось адбываюцца захады савецкай уладай устанавіць нейкі такі адзіны веснавы дзень памяці, і тут падключаюцца партыйныя работнікі, савецкія работнікі, дзеячы культуры, і прапаноўваюць перанесці на восень, бліжэй да змітроўскіх дзядоў. Ну, гэта ўсё
узнікаюць афіцыйныя дні памяці, але яны ахопліваюць невялікае кола удзельнікаў, не атрымлівае далейшага распаўсюджвання ні ў гарадах, ні ў вёсках. А ў 90-х годах, на пачатку, у 91-м годзе, восеньскія дзяды, якія прымеркаваны да 2 лістапада, на пэўны час становяцца афіцыйным нерабочым днём. І вельмі хутка тысячы беларусаў пачынаюць менавіта ў гэты дзень памінаць сваіх продкаў. І сёння, нягледзячы на тое, што 2 лістапада зноў аб'яўлены рабочым днём, восеньскія дзяды шырока бытуюць сярод сельскіх і гарадскіх жыхароў краіны. Также гэта адбылося і з радуніцай, бо радуніца цяпер, радуніца гэта афіцыйны выхадны дзень, радуніца азначаецца на 9-й дзень пасля Вялікадня. Гэта заўсёды аўторак, праз 9 дзён пасля Вялікадня. І насамрэч далёка не заўсёды радуніца азначалася менавіта ў гэты дзень. У некаторых традыцыях радуніца гэта Вялікдзень памерлых, то бок гэта памінальны дзень, Вялікдзень памерлых. Азначалася у чацвер на велікодным тыдні, называўся Наўскі Вялікдзень. Азначалася ў нядзелю праводную, праз тыдзень пасля Вялікадня, недзе менавіта на 9-й дзень. Але увядзенне выхаднога дня на радуніцу на 9-й дзень пасля Вялікадня уніфікавала гэту традыцыю. Таму што ёсць магчымасць паехаць на могілкі, там арганізуюцца спецыяльныя аўтобусы, там падвозы для насельніцтва, і адбываецца такая трансфармацыя традыцыі. Трансфармацыя сэнсу застаецца той жа, але адбываюцца зрухі ў тэрмінах. Ну і яшчэ адзін такі момант, які таксама звязаны з трансфармацыяй культуры, гэта распаўсюджванне ў пэўным сегменце беларускага грамадства традыцый Хэллоуіна і супраціўленне з боку іншых сегментаў беларускага грамадства гэтай традыцыі, якія кажуць, што Хэллоуін абсалютна ніяк не звязаны з беларускай традыцыяй, ён наадварот супярэчыць гэтай логіцы, і гэта абсалютнае такое бесаўство і так далей. Трэба сказаць, што логіка гэтых святаў аднолькавая. Хэллоуін азначаецца фактычна ў той жа тэрмін, 31 кастрычніка. І сэнс у тым, што памерлыя прыходзяць да сваіх нашчадкаў. То бок тая ж самая логіка, што і дзяды. Памерлыя наведваюць, там душы памерлых наведваюць сваіх нашчадкаў, ты іх прымаюць, неяк там узаемадзейнічаюць, то бок адбываецца камунікацыя ў святочны час, калі там сціраюцца там межы, адбываецца камунікацыя паміж гэтым светам і тым. То бок фактычна гэта свята і ёсць. Але іншая справа, што для беларускіх дзедоў, для беларускай традыцыі не характэрная карнавалізацыя. То, што адбылося ў краінах заходняй Еўропы, ці ў Амерыцы і так далей. Вось гэта карнавальнага элемента няма. Тут беларускія дзяды, яны такія стрыманыя, строгія, скіраваныя менавіта на памяць пра сваіх дзядоў і тое, як ім прадэманстраваць сваю годнасць, сваю дбайнасць, тое, што правільным жыццём жывуць іх нашчадкі, і такі дыдактычны момант паказаць дзецям, як гэта ўсё трэба рабіць. Ну, вось такім чынам, гэта пра дзяды. Калі будуць пытанні, нейкія, калі ласка.